бачыць новую краіну, так ці не? Беларусь! Дзевятнаццатае сапраўды шматлікім стала пераломным момантам у маім жыцці, у нейкім светапоглядзе. Я без асаблівай такой нейкай эйфарыі глядзела на 19 число. І я разумею, што гэтай краіне раз на 5 год даецца шанец. Это такі вялікі досвед, такое суперажыванне лёсу. Я не ведала, што адбываецца ў краіне. Я зусім не ведала. Колькі людзей сядзіць? 3 сотні, 2 сотні, паўсотні. Што адбываецца? 1000 людзей. Там у нас артыкул ад 5 до 15, ці ёсць расстрэльныя. Ці змянілася я ці не ведаю. Хіба што пераканалася сапраўды ў тым, цяпер я ведаю, што я магу праходзіць такія рэчы. Цудоўныя сябры, я ведаю, што яны мяне не пакінуць, я не маю права маральнага іх пакінуць. Я адчувала, што я іх вельмі моцна люблю і разумела, усведамляла, што часам адна дзяўчына мусіць быць і абавязана быць мацнейшай за дзесяткі ребят. Ёсць тыя рэчы, ад которых не адмовішся. Не адмовішся ад сям'і, не адмовішся ад кахання, не адмовішся ад Беларусі. А здрада ўнутры сябе, калі чалавек дазваляе ламаць сябе і ці ламаецца па нейкай прычыне, то гэта сапраўды страшна. Але гэта не страшна, як на цябе паглядаць іншае, гэта страшна, як ты сам сябе адчуваеш унутры. Запретить кино, видео и фотосъемку судебного заседания. Прекращаем съемку. Съемку прекращаем, выходим из зала. Ведаю, што перамены гэтай краіне адбудуцца нечакана. Цуды Божыя набываюць. Калі б іх не было, ўсё было б нашмат складаней і безнадзейней.